26 гадоў і 274 дні займае прэзідэнцкую пасаду Александр Лукашенко. Сёння ён увайшоў у топ-10 кіраўнікоў краіны, якія найдаўжэй трымаюцца за ўладу. Хто вызваліў Лукашенко месца ў гэтым спісе, распавядзём у аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна і мы пачынаем. Беларусы ў Еўропу без візаў. Што яшчэ на Еўранесце прапанавала Тихановская? І ці прыслухаюцца еўрапейцы? В своей речи я рассказывала о ситуации в Беларуси. Я, в принципе, была, наверное, готова к любому развитию событий. Суд разгледзеў апеляцыю на празмерна мяккі прысуд журналістцы Тутбай. Журналисты – герои в нашей краине. Даць Чаду. Прэзідэнт Чаду элегантна 6-й раз перамог на выбарах і памёр. Спрасціць візавы рэжым або нават цалкам адмяніць візы для беларусаў. Святлана Тихановская заклікала еўразвяз даць такое падтрыманне беларусам, а дэмакратычнай Беларусі пакет макрадапамогі. Прапанова прагучала падчас афіцыйнага адкрыцця 9-й сесіі парламенцкай асамблеі Еўранест. Гэта адмысловая пляцоўка для эканамічнага і палітычнага ўзаемадзеяння еўразвязу з усходнімі суседзямі, у лік якіх уваходзіць і Беларусь. Але сёлета прадстаўнікоў афіцыйнага Менску там не было. Падрабязней Юлія Цяльпук. Беласнежнай усмешкі кіраўніка беларускай дыпламатыі Уладзіміра Макея сёлета не пабачылі дэлегаты з краінаў удзельніц праграмы ўсходняга партнёрства. Дэлегацыю беларусаў ачоліла народная абранніца Святлана Тихановская. В своей речи я рассказывала о ситуации в Беларуси, о репрессированных, о том, что у нас уже 354 политических заключенных, эта цифра постоянно растет. Говорили о возможности отмены визового режима для Беларуси для въезда в Евросоюз, а также о студенческих образовательных программах. Святлана акцэнтавала, што грамадзянскай супольнасці Беларусі вельмі патрэбнае падтрыманне краінамі-сябрамі праграмы ўсходняга партнёрства. Міністэрства ж Уладзіміра Макея сёння пачало дзень з публікацыі адказу на санкцыйнае рашэнне адміністрацыі прэзідэнта Джо Байдена, якое заблакавала эканамічную супрацу з Белнафтахімам і прадпрыемствамі-партнёрамі канцэрну. Такія дзеянні недвухсэнсоўна дэманструюць, за якую насамрэч свабодную і незалежную Беларусь гэтак выступае амерыканская адміністрацыя. Са скуры прэч лезе, каб на кім-небудзь прадэманстраваць сваю жорсткасць і псеўдапрынцыповасць. Інтарэсы бізнесу звычайных беларусаў ці амерыканцаў, бяспекі і стабільнасці ў рэгіёне ды свеце ў гэтым працэсе для Вашынгтона не маюць аніякага значэння. Магчыма, неўзабаве МЗС Беларусі тое самае скажа пра аб'яднаную Еўропу. Пасля першых 3 пакетаў санкцыяў супраць Александра Лукашэнкі і яго людзей ідуць выніковыя абмеркаванні 4-го пакету, які абвесцяць днямі. Еўрадэпутаты дапускаюць, што следам за США еўразвяз вырашыцца на больш балючыя для Лукашэнкі эканамічныя і гаспадарчыя абмежаванні. Я не исключаю это. Я знаю, что сейчас в Евросоюзе ведутся переговоры на эту тему. И если это будет считаться целесообразным и нужным, то я думаю, и Евросоюз поступит к примеру Соединенных Штатов и ведет санкции или против предприятий, или против конкретных сфер экономики. Аналітыкі Белсату не раз выказвалі меркаванне, што прывесці рэжым да дыялогу аб вызваленні палітвязняў і прынамсі мараторый на новыя рэпрэсіі могуць толькі сектаральныя санкцыі. Сёння ў Еўропе канчатковых рашэнняў яшчэ няма, але ўжо ёсць разуменне, ціск на афіцыйны Менск трэба ўзмацняць. Я думаю, что надо лучше подготовиться и сделать настоящий пакет, который будет чувствительный тем, которые и продвигают политику Лукашенко практически, да, и меньше, наверное, разговоров и каких-нибудь обещаний, но четкий, жесткий, я бы сказал, 4-й пакет. К нему мы готовимся, это неизбежно. Паралельна ідзе наладжанне сувязяў з беларусамі, якія прасоўваюць перамены, а таксама пошук спосабу дапамагчы нацыянальным меншасцям у Беларусі, якіх зачапіў беларускі крызіс. Гаворка пра палякаў. Каманда Святланы Тихановскай сустрэлася з амбасадарам Польшчы Артурам Міхальскім. Казалі пра высылку дыпламатаў, закрыццё польскай школы і арышты сябраў Саюзу палякаў Анджэя Пачобута ды Анжалікі Борыс. Шукалі, як дапамагчы беларусам, якія ў няволі ці вымушанай міграцыі. А тэлеканал Белсат назвалі адным з найбольш паспяховых
новых праектаў польскага ўраду для Беларусі. Зазіралі і ў будучыню. Галоўная ідэя была дыскусіі, якая роля новай Беларусі магла б быць у рэгіёне. Ці гэта месца сустрэчаў, ці гэта масток паміж усходам і захадам, Беларусь як частка Балта-Чарнаморскага альянсу, ці вось гэтая люблінская квартэта. І зноў жа гэта толькі погляд на перспектыву. Пасля больш важных сённяшніх задачаў, галоўная з якіх спыніць рэпрэсіўную машыну. Юлія Цельпук, Белсат. Празмерна мяккі прысуд, як сцвярджала пракуратура, 6 месяцаў зняволення і 100 базавых велічыняў штрафу застанецца ў сіле. Менскі гарадскі суд адмовіўся павялічыць турэмны тэрмін Кацярыне Барысевіч. Апеляцыю пракуратуры пакінулі без задавальнення. А гэта значыць, што праз месяц журналістка Тутбай мае выйсці на волю. Падрабязнасці ў Анастасіі Русецкай. Менскі гарадскі суд разгледзеў апеляцыю на вырак журналістцы Тутбай Кацярыне Барысевіч. Перагляду запатрабавала сталічная пракуратура, бо палічыла прысуд занадта мяккім. Тым не менш, тэрмін зняволення судовая калегія пакінула ранейшым – 6 месяцаў. Как минимум мы рады, что апелляционный процесс прокурора не удовлетворен, скажем так. Паседжанне традыцыйна для палітычных справаў апошніх месяцаў прайшло ў закрытым рэжыме. Прысутнічаць у зале суда дазволілі толькі падчас абвяшчэння пастановы. Я, в принципе, была, наверное, готова к любому развитию событий. Но, естественно, после этого приговора я испытала некоторое облегчение, как бы это ни звучало парадоксально в этой ситуации. Но мы рады, что хотя бы 19 мая Катя будет на свободе. Кацярына Барысевіч у працэсе брала ўдзел праз відэасувязь. Журналістка цяпер у следчай турме Жодзіна, дзе, магчыма, і застанецца цягам апошняга месяца зняволення, калі яе не адправяць этапам. Этап длится, сам этап только около недели, еще около 3 недель карантин в доме или в колонии. Поэтому я все-таки полагаю, наверное, не будет смысла ее направлять на такой короткий срок. Адвакаты Кацярыны Барысевіч таксама падалі апеляцыйную скаргу. Яны настойваюць, журналістка не вінаватая. Кацярыну Барысевіч затрымалі 19 лістапада за грамадска значны артыкул, які на падставе медычных дакументаў даказваў, што ў крыві забітага Рамана Бандарэнкі не было алкаголю. Пакарала журналістку за нібыта раскрыццё медычнай таямніцы суддзя Святлана Бандарэнка. Этого вообще не должно было быть. То есть изначально ни задержание, ни уголовного дела, ни приговор. Вот, потому что Катя ни в чем не виновата. Беларуская асацыяцыя журналістаў па-ранейшаму асуджае вырак у справе 0 праміле і патрабуе вызваліць Кацярыну Барысевіч і астатніх 11 прадстаўнікоў медыяў, а таксама спыніць пераслед СМІ. Скажыце, а чаму нас затрымліваюць? Можна даведацца? Тым часам арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» назвала Беларусь самаю небяспечнаю краінай у Еўропе для працы журналістаў. У сусветным індэксе свабоды прэсы Беларусь апусцілася на 5 радкоў і цяпер займае 158 месца са 180. Крытычна настроеныя журналісты і блогеры зазнаюць пагрозы, гвалт, а таксама арышты. Ёсць выпадкі адключэння інтэрнэту, блакавання галоўных навінавых сайтаў. Друкаваныя СМІ падвяргаюцца цэнзуры, а доступ да інфармацыі абмежаваны. Чаму ўлады ваююць з незалежнаю журналістыкай? Мы запыталі жыхароў Берасця. Боится потерять свое место тепленькое. Это же проклятый большевизм. Он идет с тех времен, это же бандиты. Пришли бандиты к власти. Ну и что вы хотите? А кого любіць наша ўлада? Можа, толькі сябе, нікога. Не паважаюць ні наши думкі, ні наши жаданні. Ніхто нічого не паважае, ні вас. А вы говорите правду. Журналісты героі нашай краіне. І дзякуем вялікі за то, што яны такія героі. Яшчэ адна апеляцыя ў справе пакарання журналістаў за выкананне прафесійнага абавязку адбудзецца ў пятніцу. Але гэтым разам ініцыятарам выступае абарона, а не дзяржаўны абвінаваўца. У Менскім гарадскім судзе разгледзяць скаргу на вырак фрунзенскага суда, які пакараў нашых каляжанак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову 2 гадамі калоніі кожную за асвятленне акцыі памяці Рамана Бандарэнкі. Анастасія Русецкая, Белсат. 3 новых асобаў прызналі сёння палітычнымі вязнямі. Цяпер у нашай краіне 357 зняволеных паводле палітычных матываў. І чым далей, тым пераслед робіцца ўсё больш жорсткім. Дыяна Радкевіч распавядзе пра выракі мамам непаўнагадовых дзяцей.
Маці траіх дзяцей Ганна Сунгурова з Менску атрымала 3 гады хатняй хіміі за ўдзел у пратэсце. Жанчына дапамагала развозіць людзей пасля мітынгаў і пасля выхаду з Акрэсціна. Мы же выходили и говорили свою точку зрения всего лишь. За это судить людей, только в нашей стране, наверное, такое возможно. Ганну затрымалі 25 верасня пасля ператрусу. Тады сканфіскавалі 2 камп'ютары і тэлефон. Да суда жанчыну утрымлівалі ў изолятары. Несправедливо, но я очень довольна, что дочка наконец-то на свободе, а там уже будем решать проблемы по мере их поступления. Яшчэ адной маці 2 няпоўнагадовых дзяцей далі 1,5 года хатняй хіміі. Настасію Каламейчынку з горадні абвінавацілі ў нібыта абразе ў сацыяльных сетках прапаршчыка міліцыі Дар'і Бандарчук. Настасья абуралася пад допісам у інстаграме, што амапаўка збіла сталую жанчыну Марыну Палікарпаву. Раней спадарыня Марына атрымала 2 гады хатняй хіміі за нібыта гвалт супраць Дар'і Бандарчук. Яшчэ адзін прысуд за абразу ў соцсетках, 2 гады хатняй хіміі. Дмітрый Чахута з Менску пракаментаваў фота з міліцыянтам Уладзіславам Шукайлам у тэлеграм-чаце карацелі Беларусі словамі «пазыўны дрыжч». Сёння і не без больш жорсткіх вырыкаў. 3 гады калоніі атрымаў палітычны вязень Александр Геджадзе, які 12 кастрычніка перавёз апоны, з якіх на дарозе ў менскім жылым комплексе «Каскад» збудавалі барыкады. Абвінавачаны прызнаў, што перавозіў апоны, але на судзе дадаў, што не ведаў, як іх будуць выкарыстоўваць. Працягваецца суд над Ціханам Восіпавым з Менску адразу паводле 3 артыкулаў. Замах на забойства вайскоўцаў, удзел у пратэсце і загадзя ілжывы данос. Паводле следства ўначы 10 жніўня хлопец наехаў на 5 вайскоўцаў, пасля ўтапіў аўта і заявіў міліцыю праз гон. Ціхан прызнаў віну толькі ў ілжывым даносе. Пракурор запрасіў 12 гадоў калоніі. Прысуд абвесцяць 26 красавіка. Падсудовыя рэпрэсіі трапляюць і цэлымі сем'ямі. Гэтак муж і жонка Сергей Герашевич і Антаніна Канавалова на лаве падсудных за нібыта рыхтаванне да ўдзелу ў масавых беспарадках. Яны удзельнікі тэлеграм-чату «Армія з народам», як і яшчэ 3 абвінавачаныя. Актывіст народнай грамады Сергей Спарыш, Яўген Прывалаў і былы міліцыянт Сергей Каршуноў. Усім 5 пагражае да 8 гадоў зняволення. Сёння адбылося першае паседжанне. Муж і жонка віны не прызнаюць. Іхных дзяцей бабуля вывезла за мяжу, каб улады не забралі ў дзіцячы дом. Діяна Радкевич, Белсад. Тысячы адзінак тэхнікі і вайсковыя караблі ў Чорным моры. Расія працягвае сцягваць свае войскі да межаў з Украінаю. Ці варта чакаць маштабных баявых дзеянняў? І якую ролю ў гэтым можа сыграць Беларусь? Высвятляў Алесь Баразенко. Нормализация ситуации в проблемных точках Украины, прежде всего на Донбассе, зависит только от Украины. Заявіў сёння Александр Лукашенко на сустрэчы з дэпутатам Украінскай Верховнай Рады ад партыі «Слуга народу» Яўгенам Шаўчэнкам. Никто не собирается порабощать один одного, никто не собирается давить один на одного. Политика есть политика, вы понимаете, могут быть разные нюансы. Тым часам расійскія войскі разгарнулі ў Крыме прынамсі 2 палявыя лагеры. Пра гэта сведчаць спадарожнікавыя здымкі, якія аказаліся ў распараджэнні журналістаў нямецкага выдання «Дер Шпігель». Усяго, паводле ацэнак журналістаў, там больш за 1000 адзінак тэхнікі. Хутчэй за ўсё, гэта машыны часткі 58-й арміі, перакінутыя туды з паўночнага Каўказу. Акрамя таго, перамяшчэнне расійскіх войскаў бліжэй да ўкраінскай мяжы зафіксавалі ў Растоўскай, Белгарадскай і Варонежскай вобласцях Расіі. Агульную вайсковую сілу ля мяжы з Украінай ацэньваюць на 100 000 асобаў. Гэта найбольшае нарошчванне сілаў, якое мы бачылі з 2014 года, што прывяло да парушэння суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці ўкраіны. Яно сапраўды большае, чым у 2014 годзе. Да таго ж Міністэрства абароны Расіі пастанавіла блакаваць з 24 красавіка праход замежных караблёў у некаторых раёнах Чорнага мора і вывела ў мора баявы атрад, нібыта для навучальнай стральбы. І хоць на думку адмыслоўцаў маштабнай наступальнай аперацыі супраць Украіны бліжэйшым часам чакаць не варта, украінскі бок павысіў увагу да сітуацыі каля сваіх межаў, у тым ліку і з Беларуссю. Лукашенко был и остается соучастником Путина в агрессии против Украины. Даже тот факт, что он не развертывает новые российские военные базы, все равно он участвует, Лукашенко участвует в совместных маневрах с российской армией, таким образом создавая угрозу
для украинских границ. Пагатоў рэжым Александра Лукашэнкі, які фактычна апынуўся ў міжнароднай ізаляцыі, цяпер як ніколі залежыць ад Расіі. Лукашенко вымушана адмовіцца ад пазіцыі нейтралітэту і стаць на бок Расіі, бо менавіта Расія зараз выступіла ў абарону існага рэжыму. Расія яго падтрымоўвае. Внутрыпалітычная сітуацыя у Беларусі дыктуе логіку замежнай палітыкі. І гэтая замежная палітыка не ў нацыянальных інтарэсах Беларусі, яна грунтуецца на інтарэсах існага рэжыму. На 22 красавіка у Александра Лукашэнкі запланаваны візіт у Маскву, дзе адбудзецца чарговы раунд перамоваў пра гэтак званую паглыбленую інтэграцыю. Алесь Баразенка, Белсат. Выйграў прэзідэнцкія выбары і памёр. Прэзідэнт Чаду, які кіраваў краіною больш за 30 гадоў, паводле мясцовага выбаркаму элегантна перамог 6-ты раз. За яго аддалі галасы амаль 80% выбарнікаў. Літаральна праз некалькі гадзінаў пасля абвяшчэння гэтых звестак Ідрыс Дэбі пайшоў з жыцця. 68-гадовы Дэбі памёр ад ранення падчас змагання з паўстанцамі. Паводле мясцовых медыяў у краіне стварылі пераходны вайсковы савет, які ўзначаліў сын прэзідэнта Махамад. 4 гады таму Дэбі правёў канстытуцыйную рэформу, якая ўзмацніла ягоныя паўнамоцтвы і абнуліла ранейшыя прэзідэнцкія тэрміны, дазволіўшы яму займаць прэзідэнцкі фатэль да 2033 года. Праваабарончая арганізацыя абвінавачылі прэзідэнта Чаду ў жорсткім здушэнні апазіцыі ды пераследзе іншадумцаў. Сёлета Ідрыс Дэбі чарговы раз атрымаў бліскучую перамогу на выбарах, але да інаўгурацыі не дажыў. Вясна – час для росквіту пратэстаў. Беларусы ў розных кутках нашай краіны выходзяць з бел-чырвона-белую сімволікаю. Наступны сюжэт складаецца з відэа і фота, якія вы нам дасылаеце. Мы паказваем, а вы, калі ласка, не забывайце ставіць пад выданнем аб'ектыву на ютубе лайкі і пісаць каментары. Живи, Беларусь, речится, живите вечно! Усё вызначаюць за нас, ці ўсё ж народ нешта можа. Што ад нас залежыць і на што мы можам уплываць? Пра гэта размова адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся. Прыемнага вам вечара ў кампаніі Белсату. Бывайце шчаслівыя.